Зюзя – бог зімы і холаду. Імя яго паходзіць ад слова зюзець, мёрзнуць, калець ад холаду. Уяўляецца тоўстым старым дзедам нізенькага росту з белымі, як снег, валасамі на галаве і такою ж даўжэзнай барадою. Ходзіць ён у белай цёплай вопратцы, але босы, у руцэ трымае жалезную булаву. Большую частку зімы праводзіць у лесе. Часам ён заходзіць да людзей у вёскі. Прычыны для гэтага розныя. Папярэдзіць сялян, што будзе жорсткая, суровая зіма на будучы год. Дапамагчы нечым беднай сялянскай сям'і, а то проста дзеля таго, каб паесці куцці. Беларусы гавораць пра Зюзю з асаблівай павагай. Зюзя на дварэ, куцця на стале. Каб задобрыць Зюзю, беларусы напярэдадні Новага года, гатуючы, як звычайна, куццю, адкладваюць частку яе ў асобную талерку ці міску і пакідаюць на ноч на асобным стале, каб ён пачаставаўся. Разлаваўшыся на людзей, Зюзя звычайна стукае сваёй булавой у які-небудзь пень. Ад гэтага магутнага удару трасецца зямля, а часам і дамы трэскаюцца. На пытанне чалавека, які апынуўся ў гэты час у лесе, хто гэта стукае, звычайна чуўся адказ. Сам Зюзя стукае, людзей ушчувае. Калі ідзе снег, гэта значыць Зюзя загадаў свайму памагатаму Марозу паслаць пярыну на полі, каб жыта не памёрзла. Сцеля Мароз і дарожку, каб людзям добра было вазіць сена з балота. Калі б Зюзя не даваў снегу, то на зямлі вымерзлі б усе расліны, ды і сама зямля так перамёрзла, што не растала б і за лета. Набліжэнне вясны ў народзе ўспрымалі як барацьбу Зюзі з богам цяпла, Пяруном, і яго жонкай, Грамаўніцай.